Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень, шановныя слухачы, гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і сёння у нас тэма гендер і горад. Чым выклікана гэтая тэма? Насамрэч, я ў маім улюбёным горадзе Гродна, і не толькі ў Гродні насамрэч, ад часу да часу сутыкалася з тым, што называецца непажаданай увагай. То бок, калі я знаходжуся дзеці ў публічнай прасторы адна ці з маімі сяброўкамі, бываюць выпадкі, калі да нас падыходзіць нейкі дзіўны чалавек, пытаецца з намі пачаць разбаўляць. Хлопцы, якія едуць побач на машыне, крычаць нам: «Эй, дзяўчанкі, давайце да нас!» Вось гэта ўсё. І што цікава, такое ніколі не здараецца, калі я знаходжуся ў кампаніі маіх сяброў-хлопцаў, нават калі гэтыя хлопцы не адпавядаюць, ведаеце, канвенцыянальным стандартам брутальнага мужика, які зараз за мяне ўступіцца, але вось як бы і гарадскія вар'яты адразу да цябе не падыходзяць, і хлопцы ўжо нешта не пытаюцца цябе некуды запрасіць. І вось таму я запрасіла сёння спадарню Таню Сідзько, каб паразмаўляць на гэты конт і знайсці адказ на пытанне, у чым, уласна кажучы, праблема, ці сапраўды гэта нейкі гендерны аспект нашага ўзаемадзення ў гарадах, ці гэта проста мне так пашчасціла заўсёды трапляць на такіх адкрытых людзей, якія прагнуць са мной паразмаўляць. Добрый дзень, спадарня Таня. Добрый дзень, я толькі выбачаюся, папраўлю сваё прозвішча, гэтыя 5 літараў амаль кожны першы раз прамаўляецца чамусьці няправільна, а мяне зваць Таня Сядзько. Сядзько, окей, прабачце. А нічога, я ж кажу, амаль кожны першы раз чамусьці яны выклікаюць нейкія іншыя асацыяцыі ў прамаўленні. Дык вось, цікава, што мы пачалі з гэтага, таму што для мяне тэма гендера і горада ў першую чаргу звязаная з вопытам небяспекі, такой наўпростай небяспекі і з вопытам немагчымасці ці складанасцяў, якія цябе сустракаюць непасрэдна. Я маю на ўвазе магчымасці ці немагчымасці прайсці, пранесці нейкія цяжкія валізкі, сумкі і гэтак далей. Вось, магчыма, гэта таксама нас зараз прыводзіць да тэмы скрыжавання дыскрымінацыі, і людзі, ведаю, разных узростах, разных мадэляў паводзінаў сустракаюцца з разнымі не вельмі цікавымі момантамі датычна горада і гендера, і таго, як яны скрыжоўваюцца ў дадзены момант жыцця. А давайте пачнем з самага простага пытання, а што такое уласна гендер і чаму зараз прынята казаць гендер, а не пол? Якая ў іх розніца? Ну, глядзіце, калі вельмі проста, як вызначаецца наш пол. Вось у нашым жыцці пры нараджэнні дзіцёнка дактары, якія яго прымаюць, глядзяць вось на гэтыя першасныя полавыя прыкметы і гавораць: у вас хлопчык альбо у вас дзяўчынка. А потым гэтыя звесткі заносяць у пашпарт і так далей пацягнулася. Вось менавіта адтуль мы ведаем, які ў нас пол. Насамрэч, нават пол гэта вельмі складаны канцэпт, які мае некалькі ўзроўняў. Напрыклад, генетычны ўзровень. А ці рабілі вы, Дар'я, тэст, што ў вас там з храмасомамі? І як звычайна людзі даведваюцца на практыцы? Калі не браць момант цікавасці, напрыклад, такі можа быць у нейкіх людзей, гэта людзі, якія спрабуюць скарыстацца паслугамі рэпрадуктыйных тэхналогій для таго, каб з'явіўся дзіцёнак. І першае, куды іх адпраўляюць, гэта якраз на храмасомны тэст, каб зразумець увогуле, ці магчыма гэта у вось тых людзей, якія прыйшлі за гэтай паслугай. І можа атрымацца, што ў людзей там не XY, не XX, а нейкая іншая камбінацыя. І людзі могуць абсалютна пра гэта не ведаць. І гэта яшчэ адзін момант. Можам далей працягваць, але напэўна не трэба, але я пра тое, што нават той пол, які мы звычайна проста ў сябе ведаем, таму што нашым бацькам пра яго сказалі пры нараджэнні, альбо мы маем гэтыя звесткі ў нашым пашпарце, не такі просты. А гендерная ідэнтычнасць – гэта тое, як мы ў сябе ўспрымаем у гэтым нашым грамадстве. І тое, як нас счытваюць у гэтым грамадстве. Набор нормаў, паводзінаў, якія прыпісваюцца да чалавека з вось мужчынскім альбо жаночым полам, які прапісаны ў пашпарт. Вось калі знаходзіцца ў гэтай бінарнай сістэме, то все выглядае проста. Нам прыпісваюць на ўзроўні дакументаў наш пол, а тое, як гэта вызначаецца і што гэта значыць у грамадстве, на ўзроўні выбару прафесіі, на ўзроўні знешнасці, на ўзроўні фрызуры, якія мы носім, гэта ўжо знаходзіцца в обласці гендернай ідэнтычнасці. Але па сутнасці і тое, і другое спектр. І мы можам з вамі гуляцца, ездзіць, калі нам комфортна, у нас ёсць свабода, ёсць жаданне, і уласную гендерную ідэнтычнасць зараз у свеце мы можам маніфеставаць па-рознаму. Цікава, у мяне зараз з'явілася
вострае жаданне пайсці і зрабіць генетычны тэст, таму што халера яго ведае насамрэч, што там з маімі храмасомамі, мала ли што. Окей, а давайте тады паразмаўляем наконт таго, чаму вось гэтыя гендерныя пытанні менавіта ў гарадскім асяроддзі гэта можа быць асобным аб'ектам даследаванняў, як вам здаецца? Першы момант, што ў нас у горадзе жывуць не нейтральныя людзі, і нашыя гарады і нашыя жыцці вельмі моцна залежаць ад таго, якая ідэнтычнасць нават не той, што ў нас ёсць, а нам припісваецца. І вам, напрыклад, дастаецца столькі непажаданай увагі не таму, што ў вас на яе ёсць запыт, а таму, што вас успрымаюць як дзяўчыну. І ў гэтай сістэме такія спосабы звярнуць увагу могуць успрымацца як нейкія кампліменты. Мы можам узгадаць, напрыклад, вось гэтую школу з касічкамі, дзе дзёргаць за яе, гэта амаль мілы жэст, хаця нічога мілага ў гэтым няма. Добра, калі дзеці з маленства будуць ведаць ввогуле, як можна размаўляць з рознымі людзьмі. Вось, гэта адзін момант, што ў нас няма нейтральнага асяродку. З другога боку, у нас ёсць пытанні бяспекі, небяспекі ў горадзе. І вельмі па-рознаму ў нашых гарадах, у тым ліку, у залежнасці ад гендернай ідэнтычнасці, гэтая бяспека з'яўляецца альбо не з'яўляецца. І вы, напрыклад, можаце спытаць у вашых сяброў, знаёмых, калег мужчын, ці даводзілася ім ісці дадому ўночы, трымаючы ключы ад кватэры заціснутыя ў кулаку. Насамрэч, так, у нас былі размовы такога кшталту, але мне звычайна на гэта адказваюць: Даша, ты просто занадта трывожная. Ну што з табой можа здарыцца? Усё ж нармальна. Ну, не ведаем, мы можам паглядзець статыстыку па згвалтаваннях, напрыклад. І яна вельмі гендерна афарбаваная статыстыка. І гэтая статыстыка ўласціва не толькі нашай краіне, а ў прынцыпе ў свеце, таму што мы жывем у патрыархатным свеце паўсюль. Плюс-мінус, але розніца ў заробках ёсць паўсюль. Плюс-мінус, але вось гэты гвалт ёсць таксама паўсюль з гендернай афарбоўкай. Ёсць іншыя рэчы, што ў нас таксама ў залежнасці ад нашай гендернай ідэнтычнасці і тых роляў, якія маем мы ў той ці іншай краіне, у нас розныя стратэгіі перасоўвання па горадзе, жыцця ў горадзе. І мы размаўляем, напрыклад, зараз не пра тое, як можа быць, а як ёсць. Ёсць тое, што ў жанчын і мужчын, напрыклад, у Беларусі звычайна розныя сферы занятасці. Ёсць розныя паводзіны ў залежнасці ад сямейнага стану. І, напрыклад, тое, што звязана з дзецьмі і выхоўваннем дзяцей. У большай частцы гэта тая справа, якая припісваецца жанчынам, і тую справу, якія жанчыны выконваюць. Гэта значыць, што менавіта яны сутыкаюцца з пандусамі, па якіх немагчыма праехаць, таму што калі іх праектавалі, не ўлічвалі вось гэтую разніцу паміж школамі ў калясках. Альбо іх вугал, то бок апроч вось тэмы людзей з інваліднасцю, которым таксама патрэбная гэта інфраструктура, апыноўваецца, што жанчыны гэта асобная група, якія вельмі інтэнсіўна карыстаюцца вось гэтымі безбар'ерным асяродкам там, дзе ён ёсць, альбо сутыкаецца з тым, што гэта немагчыма там, дзе яго няма. Тое ж самае з транспартам. Калі мы будзем казаць, у сярэднім у мужчынаў больш у наяўнасці аўтамабіляў прыватных, і гэта значыць, што яны знаходзяцца, у сваёй машыне на сваёй дарозе. Зноў жа, жанчыны гэта тыя людзі, якія з тымі ж каляскамі карыстаюцца грамадскім транспартам. Гэта тыя людзі, якія вельмі часта карыстаюцца паслугамі на рынках, я маю на ўвазе, закупляюць там агромныя торбы і валакуць іх дадому і так далей. Вось усё гэта я кажу да таго, што мы жывем як людзі в горадзе вельмі не нейтральная гісторыя. І мы тут знаходзімся, па-першае, вось у гэтых межах бінарнага мужское і жаночае збольшага, таму што нашы гарады ў Беларусі не дапускаюць іншага, не звяртаюць увагу на тое, што людзі ёсць па-за гэтым спектрам. Таму, напрыклад, нашыя грамадскія прыбіральні, апроч таго, што яны не заўсёды чыстыя, што з'яўляюць таксама дыскамфортным, яны яшчэ і бінарныя. Гэта значыць, што мы выключаем яшчэ значную групу людзей, якія сябе не ідэнтыфікуюць як мужчыны і жанчыны. Вось. Але вся наша прастора навокал, яна, канешне, маркіраваная. Таму вельмі важна глядзець, як жывуць жанчыны, як жывуць мужчыны і як жывуць людзі, якія знаходзяцца на іншых спектрах гендернай ідэнтычнасці ў нашых гарадах. Ці аднолькавыя ў нас магчымасці ў гэтых гарадах? Ці аднолькавыя ў нас
траекторыі ў гэтых гарадах, ці аднолькавыя ў нас увогуле цікавасці, патрэбы, запыты ў гэтых гарадах, і ці аднолькава праектуецца горад для нашых патрэбаў. Вось і гэта немагчыма рабіць пад сярэдняга чалавека, таму што, як вы ведаеце, сярэдняга чалавека з нейкімі сярэднімі патрэбамі папросту не існуе. Таму вось гэты гендерны момант, безумоўна, нам важны. Але ж звычайна на такія выказванні адказваюць, што вось зараз жа, прынамсі заканадаўча, мужчыны і жанчыны роўныя, там у Канстытуцыі прапісана вось некалі там стагоддзямі таму і вось наконт стагоддзяў таму. Напрыклад, ёсць такая гарадзенская файная даследчыца Наталья Сліж, і ў яе ёсць артыкул «Гарадзенская мяшчанка ў палоне сярэднявечнага права», і там апісана, што у беларускіх гарадах у сярэднявеччы і ў Гродні таксама жанчына там не мела права распараджацца сваёй маёмасцю. Здавалася б, якая там ёй дасталася ў спадчыну ці яшчэ нешта, не мела такога права. Яна мусіла мець апекуна, які б займаўся ўсімі яе справамі. Дзяўчынам вельмі рэдка бацькі там давалі адукацыю і ўсё астатняе. Пры гэтым, калі здаралася нешта ў сям'і, напрыклад, муж рамеснік там нешта забухаў, загуляў, яшчэ нешта здарылася, жанчына бярэ на сябе ўсе ягоныя абавязкі, пачынае працаваць за яго, але праў зноў жа яна не атрымлівае, нягледзячы на гэта. Дык вось, у мяне пытанне, ці можам мы прасачыць нейкія вось гістарычныя такія змены па перыядах? Можа быць, калісьці жанчынам жылося лепей у гарадах, а потым сітуацыя пагоршылася, а потым зноў палепшылася. Калі мы гаворым пра небяспеку, напрыклад, гэта на ўзроўні жарта, канешне, мой адказ, але мне здаецца, што калі з'явілася электрычнасць у гарадах і вуліцы сталі светлымі, гэта проста вельмі значны момант, які нешта змяніў у магчымасці жанчыны вяртацца дадому. Калі казаць пра горад, калі казаць не пра змены ў грамадскай думцы, што яшчэ тут можна прыгадаць? Гэта грамадскі транспарт, калі мы не кажам пра прыватныя гісторыі, і той час, калі ён працуе. І калі мы будзем браць, напрыклад, маленькія гарады, то вельмі частая гісторыя, калі транспарт, які злучае суседнія вёскі альбо пасёлак з вёскаю, кончвае хадзіць вельмі рана. І гэта значыць, што вось зноў мы сустракаемся з гендернай праблемай, што адна жанчына, якая вяртаецца з вёскі адной у вёску другую, ідзе пасярод ночы, мае іншыя выклікі для сябе персанальна з аднаго боку, а з другога боку мае вось гэтую заканадаўчую неабароненасць, таму што ўсе мы ведаем, калі нешта здараецца па дарозе, што нам гавораць праваахоўныя органы, і як і на па-ранейшаму любяць рабіць з людзей вінаватых, таму што не трэба маладой жанчыне альбо жанчыне любога ўзросту хадзіць адной у поцемках. Вось таму тое, як ввогуле працуе грамадскі транспарт, вельмі важна як і для жанчын, паколькі мы гаворым пра гендернае пытанне, але ввогуле для ўразлівых групаў, якія не могуць сабе дазволіць транспарт. З другога боку, апроч пытання небяспекі, гэта пытанне даступнасці. Гэта значыць, калі зараз у гарадах мы маем магчымасць даехаць з аднаго канца горада ў іншы, альбо недарагі спосаб даехаць з аднаго горада Беларусі ў іншы горад Беларусі, гэта значыць, што мы робім для жанчын, раз ужо мы гаворым пра жанчын і іншых уразлівых групаў, многія рэчы магчымымі. І гэта можа быць і працоўная міграцыя, а гэта можа быць нейкія забаўляльныя гісторыі, якія жанчыны могуць сабе дазволіць у іншым горадзе альбо не дазволіць, калі мы бярем нейкія гістарычныя спасылкі. Раней гэта было зусім немагчымым. Таму ўвогуле любыя тэхналагічныя змены, якія адбываюцца ў горадзе, вельмі моцна ўплываюць на стан уразлівых групаў і на стан вось жанчын, калі мы ўжо пра іх вядзецца гаворка. У мяне яшчэ вось пытанне пра гэтую гендерную рознасць. Усё ж такі здавалася б, каб рабаваць чалавека, якая розніца, які ў яго пол ці гендер ці так далей. Можна і на мужчыну нападаць, так? Але ўсё адно большую небяспеку адчуваюць жанчыны. Як вы думаеце, з чым гэта звязана? У нас ёсць нейкія вось гэта гендерна афарбаваныя прадстаўленні аб тым, каго можна там рабаваць ці гвалтаваць ці не? Калі гвалтаваць, то, канешне, таму што асноўны страх ідзе, прабачце, не пра рабаванне, а акурат пра гвалт. І сапраўды статыстыка гвалту гаворыць, што людзі, на якіх здзяйсняюцца напады, гэта жанчыны, гэта людзі, якіх ідэнтыфікуюць як жанчыны. Але з іншага боку, чаму гэта у тым ліку гарадское пытанне? То бок я сябе зараз пастаўлю на месца гарадской адміністрацыі і развяду рукамі са словамі: а што я магу зрабіць? У нас тут так патрульна-паставая служба ездзіць перыядычна на машынах, канешне,
сэнсу ў гэтым не тое каб шмат, але ўсё ж такі што можа зрабіць гарадская адміністрацыя вось на ўзроўні там планавання, кіравання і так далей. Давайте нават адукацыю выкінем, да, вось гэты бок таго, што можа зрабіць горад. Што можа рабіць адміністрацыя? Гэта першае, што мы ўжо казалі, гэта асвятленне. Калі вуліцы светлыя, гэта карысна не толькі жанчынам, якія могуць, альбо дзяўчынкам, якія могуць баяцца вяртацца дадому, а ўвогуле ўсім людзям, усіх магчымых ідэнтычнасцяў і ўсіх магчымых станаў здароўя. Другі момант гэта тое, што ў нас адбываецца з кустамі, дрэвамі, вось гэтай зялёнай зонай. Таму што гэта таксама пра адчуванне бяспекі і пра магчымасці арганізаваць нейкія небяспечныя гісторыі. Да? Вось гэтыя кусты, у якіх як бы не толькі ваўкі могуць хавацца ў дзіцячых казках. І гэта можа быць зноў жа вось тая патрульна, як вы сказалі, паставая служба, якая ездзіць. У нас нават не заўсёды асацыюецца з тымі людзьмі, якія могуць дапамагаць. Вось, і ў гэтым сэнсе горад заўсёды можа працаваць без гэтымі міліцыянскай часткай. Яны забяспечваюць умоўную бачнасць кантролю, альбо сапраўды з'яўляюць тымі людзьмі, якія могуць дапамагчы, калі ты заблукаў, але калі ў цябе ёсць нейкія страхі, альбо ты нешта згубіў і згубіўся. Вось, гэта такое базавае, што можа рабіцца. Гэта можа рабіцца даступныя асяродак. Таксама гэта, я ўжо казала, што у тым ліку гендернае пытанне. Гэта тое, што адбываецца в нашых пад'ездах, наколькі яны бяспечныя альбо небяспечныя. Гэта таксама пытанне гораду, ці ёсць у нас лямпачкі на кожным паверху, альбо не. У нас ёсць такая тэма ў Менску, калі лямпачкі будуць праз пад'езд, бо ў прынцыпе хопіць, да, каб ключ у дзверы засунуць. Таму я не ведаю вось гэтыя ўсе моманты, што адбываецца перад пад'ездам таксама. Проста я зараз калі кажу, я уяўляю свой маршрут дадому. Вось я выходжу і што я бачу перад сабою. Вось. І гэта можа быць бяспечнай дарогай, а можа быць дарогай проста да якой мы прывыклі, прыстасаваліся і нават не думаем, што можа быць нешта іншае, таму што мы прывыклі, што ў нас не пытаюць, што можа быць іншае. Горад можа забяспечыць лепшыя, я не ведаю, пляцоўкі, якія знаходзяцца ў двары, таму што калі мы выкідваем з нашага пад'езда смецце, то гэта таксама можа быць не вельмі лёгкай прыемнай дарогай у плане небяспекі вось гэтых шэрых зонаў, якія там ёсць. Вось да таго, што гэта можа быць слізка, незручна, беспарэнчыў і так далей. Горад можа вельмі шмат чаго зрабіць на ўзроўні як вось такой базавай фізічнай бяспекі, небяспекі, а так і вось гэтай ментальнай вось таго страху, які ў нас ёсць, які ўвогуле нам з дзяцінства-то прывіваюць чорных вуліцаў, цёмных пад'ездаў і ўсяго такога. Зразумела. Окей, калі мы яшчэ вернемся на хвіліначку да пытання гістарычных усякіх аспектаў, я памятаю, чытала пра тое, што раней у горадзе былі як бы выключна жаночыя месцы і выключна мужчынскія. То бок, напрыклад, там у таверну, у карчму, ну, нармальная жанчына не пойдзе, прыстойная, а мужчына там калі ласачка. Вось, што жанчыны там выходзілі, калі яны выходзілі ўвогуле з дому, то яны ішлі або на рынак, каб нешта набыць для сям'і, або ў царкву. Усё, як бы нармальныя жанчыны не гуляюць увогуле па гарадах. Скажыце, калі ласка, ці гэта сапраўды так, і як гэта адбілася на нашых гарадах, што, можа быць, мы дагэтуль маем нейкія наступствы такой сістэмы? Канешне, гэта сапраўды так, і гэта зноў жа звязанае з тымі гендернымі устаноўкамі пра тое, што ёсць жанчына, што ёсць ейная роля ў жыцці сям'і, і жыцці вось грамадства, вось вясковай супольнасці альбо гарадской супольнасці. Вось, і людзі наведваюць тыя месцы, якія замацаваныя іх і звязаныя з іхнімі ролямі. Вось гэта выхоўваць сям'ю і царквой. Далі царкву, канешне ж, усё сям'ёй як бы збольшага хадзілі, гэта такая была крышка іншая традыцыя. Калі мы зараз паглядзім на цяперашні сучасны горад, то ўсё адно гэтыя вось гендерныя маршруты, яны ўсё адно захоўваюцца. І ўсё адно нават зараз у нас ёсць месцы, якія гендерна-жаночыя або гендерна-мужчынскія. Гэта не тыя месцы, дзе вось гэтая сценка непранікальная, не. Але вы паглядзіце, хто сядзіць на дзіцячых пляцоўках з дзецьмі збольшага. Асабліва ў невыходныя дні, вось буднія дні, хто гэта? Вы паглядзіце, хто сядзіць перад пад'ездамі на лаўках, калі вось каля дома ёсць лаўкі. Вы паглядзіце, хто сядзіць у парку, канкрэтна апісваю момант, Менскую у парку ёсць месца, дзе можна гуляць у розныя настольныя гульні, але гэтае месца выкарыстоўваюць як месца для шашак і шахматаў, там сядзяць мужчыны, прычым вельмі канкрэтнага веку. То бок усё адно, як бы гэта не значыць, што забаронена, гэта не значыць, што жанчыны не любяць настольныя гульні і што яны не гуляюць у шахматы і шашкі. Не, але гэтае месца для мужчынаў.
так склалася, так заведзена. Вось мы можам паглядзець, хто каля гаражоў сядзіць. І ў нас па-ранейшаму ў маім двары ёсць месца, дзе такія нават не гаражы ўжо, а іх пераўтварылі у і не гаражы, і не падвалы, але такія склады. Вось стаіць дом, а побач насустрач вось такое спецыяльнае мястэчка, дзе можна паставіць ровар, мех бульбы, закаткі, там 2 паверхі. Вось там часам вісяць нейкія дываны, вось все самае патрэбнае знаходзіцца там. І я з нейкім амаль замілаваннем бачыла кожныя выходныя раней, асабліва калі было добрае надвор'е, як шмат мужчынаў віхаюцца каля гэтага месца. Яны нейкія выцягваюць колы, яны іх перакладваюць, яны То бок гэта нават не гісторыя пра алкаголь і дракі, якая вельмі часта асацыюецца са словам «за гаражамі», вось, але гэта нейкія практыкі, якія чамусьці атрымаліся мужчынамі. І зноў жа гэта магчыма ў тым ліку пра тое, што гэта адно з даступных месцаў. Кватэры невялікія, сем'і вельмі часта вялікія, якія жывуць у гэтых кватэраў. І вось месца, дзе в дадзеным выпадку мы гаворым пра мужчыну, які можа сесці і рабіць кола сваё пакатаць, альбо газету пачытаць, альбо там што-небудзь парабіць, проста не знаходзіцца. Няма ў нашых кватэрах зазвычай асобнага кабінета. Ні вось сваёй комнаты, зраблю адсылку да Вірджыніі Вульф, для жанчыны, дзе яна магла б займацца сваімі практыкамі, сферамі, якія ёй цікавы, там зоны самарэалізацыі, працы, творчасці і так далей. Няма ў нас такой магчымасці. Так і кабінет у мужчыны вельмі рэдкая гісторыя. Таму вось адныя выцісняюцца на вуліцы каля пад'ездаў на лаўку, а другія каля гаражоў. Гэта амаль камічна, і гэта зразумела, што не тыя зоны, куды забаронена ўваходзіць всім астатнім, але так яно складваецца. Напрыклад, зараз я знаходжуся ў Грузіі, і тут таксама вельмі заўважна, наколькі мужчынаў на вуліцы прынцыпова больш. І ў іх ёсць свае зоны, гэта невялічкія крамы. Невялічкія крамы, каля якіх яны выцягваюць нешта накшталт такой скрыні, куды ставяць нарды, выцягваюць крэслы альбо пуфікі, і вось яны з аднаго боку адной рукой працуюць, а другой рукой яны з сябрамі вельмі часта вакол гэтых людзей, якія гуляюць, яшчэ 5 будуць стаяць навокал, размаўляюць, хахатаць і іншае. Вось, але я толькі аднойчы за працяглы час убачыла жанчыну за гульню нардамі. А вось такіх месцаў па горадзе, дзе мужчыны менавіта гуляюць, вельмі шмат. І з аднаго боку я вельмі радая за іх, таму што вельмі здорава, калі дарослыя людзі могуць вяртаць у сваё жыццё гульню. Вось, але бачыце пытанне да нас паразважаць, а чаму так атрымалася, што гэта мужчынскае месца? А чаму жанчыны не гуляюць у сваім дарослым жыцці? І калі мы пачнем капацца, то мы можам знайсці зноў жа пра вось гэтую іерархію ў заробках, іерархію ў статусе, хто сабе можа дазволіць вось гэта do nothing, а хто не. І што ёсць жаночая праца? А жаночая праца гэта вось гэты бясконцы вадаварот рэчаў, які немагчыма накапіць. Ты вымываеш посуд, ён зноў забруджвае. Ты гатуеш ежу, яна праз секунду знікае. Ты прыбіраеш кватэру, а гэты пыл зноў налятае. І таму немагчыма накапіць вось гэтую працу, каб дазволіць сабе вольны час. Дадаем сюды дзяцей, якія зноў жа дзежурныя па дзецях звычайна жанчыны, на жаль. Вось, таму вельмі здорава было б, калі б розныя людзі ўключаліся ў гадаванне дзяцей. Дарослыя, я маю на ўвазе наступнае пакаленне, бацькі, да якіх вельмі часта трэба з'ездзіць, дапамагчы, купіць лекі, быць асістэнткай у клініку альбо нешта такое, вось, альбо дапамагчы з прыборкай. І так атрымліваецца, што калі мы гаворым вось пра горад, не пра адзінкавых людзей, якія могуць сабе дазволіць наняць нейкіх памочнікаў, а пра горад ва ўсёй разнастайнасці, то мы убачым шмат мужчын, у якіх ёсць гэты вольны час і ёсць магчымасць яго бавіць так, як ім цікава, і мы бачым шмат жанчын, якія, вось ведаеце, вось гэтай руплівай працай займаюцца, як бы гэта не гучала не своечасова, калі мы гаворым пра вось нашае стагоддзе. Таму, канешне, вось гэта гістарычная гісторыя змянілася, горад стаў больш пранікальным і не так шмат месцаў, куды жанчыне менавіта забаронена прыйсці. Але калі мы зойдзем вечарам, напрыклад, у які-небудзь сучаснае кафе, дзе ёсць розныя гатункі віна, розныя варыянты ежы і кавы, а зойдзем у месца, дзе прадаецца піва,
вось, піўнуху, то мы таксама заўважым гэты склад нероўны. І так ёсць такі горад, і таму важна звяртаць на гэта ўвагу і думаць, а чаму так, ці можам мы зрабіць нешта, каб розныя месцы былі даступныя. Гэта не значыць, што все туды будуць хадзіць, але калі у цябе ёсць даступнасць і магчымасць выбіраць, гэта значыць, што тое месца, куды ты ідзеш, звязана з тваёй цікавасцю, інтарэсам альбо нейкім жаданнем, а не толькі тым, што толькі туды ты можаш трапіць. Вось, і гэта горад больш зручны для ўсіх. Згодна. Вось, дарэчы, пра тыя шашкі і шахматы ў парку, пра якія вы казалі, у мяне нават там была гісторыя з непажаданай увагай. Карацей, мы з маёй сяброўкай пайшлі пагуляць у шахматы. Я гуляю ў шахматы горш, чым хто заўгодна ў свеце. Мне здаецца, кота пасадзі гуляць у шахматы, ён і то будзе больш разумны ў гэтай справе. І, карацей, значыцца, я на такім узроўні аматара пытаюся дзешта там рухаць тыя фігуры. Сяброўка моя таксама не тое, каб грейсмейстер, а побач з намі сядзяць вось гэтыя адукаваныя інтэлігентныя мужчыны ўзросту 60+. І ў нейкі момант я гляджу, а ўсе на нас вось так азіраюцца. Нехто ўжо падыходзіць, назірае за нашай гульнёй, пачынаюцца нейкія парады. І я так разгубілася ў той сітуацыі, таму што я такая, іх жа тут, напэўна, свая тусоўка, напэўна, у іх тут так прынята, што ўсе ходзяць, назіраюць, хто як гуляе, даюць нейкія там парады, не пытаючыся зноў, ці табе патрэбная гэтая парада. З аднаго боку, то бок, што ж я тут са сваім уставам у чужы манастыр прыйду і скажу: так, шаноўны, а я вось не хачу, каб вы мне тут падказвалі, ідзіце сабе, ідзіце, не глядзіце на мяне нават. З аднаго боку, з другога боку, сапраўды непрыемна, калі над табой ужо навіс нейкі дзядзечка і там хоча ўжо рухаць твайго коня, гэта мой конь. Таму у мяне пытанне, а што ж вось рабіць у такой сітуацыі, калі я такая актывістка, я вырашыла, што не, гэтае месца не толькі для мужчын, але пры гэтым я не хачу нікога пакрыўдзіць, і пры гэтым я не хачу ніякіх канфліктаў, і я не хачу гэтай залішняй увагі. Вось што мне рабіць? Слухайце, толькі вам вядома, як вам лепш і што вам рабіць. Я вам дакладна не дам параду, але што можна рабіць? Думаць пра свае межы. Вы сапраўды маеце права на гэтую прастору і маеце права на гульню, безумоўна. І другое пытанне, а чаму не ёмка сказаць, што вам нешта не падабаецца, калі нехта навісае над вами? Вось мне падаецца, што гэта сапраўды, гэта ж мясцовая тусоўка, у іх так прынята, я быццам бы прыйшла ў чужую тусоўку і тут са сваімі правіламі. Вось бачыце, гэта ж таксама пра выхаванне. Мы ўжо згадывалі адукацыю, але ёсць яшчэ момант выхавання, як нас выхоўваюць. І вельмі часта дзяўчаты выхоўваюць быць зручнымі. Не задаваць лішніх пытанняў, сидзець кампактна, вось гэта ж таксама пра гендер і горад, як мы ўвогуле размяшчаем сябе ў горадзе. І, як правіла, жанчыны маюць тэндэнцыю займаць менш месца, нават калі сумкамі, вось гэта адзіны момант, як бы можна ж сустрэць чалавека, які суседняе месца займае з клункамі. Вось, ёсць такое, але гэта іншы момант, не пра цела там, але калі звяртаць увагу менавіта на цела, то жанчыны вучаць як бы сидзець сунутымі нагамі, акуратнымі рукамі. Можам згадаць на вось гэтыя школьныя фотаздымкі, дзе нам гавораць, як сидзець прыстойна альбо непрыстойна, вось гэтыя рукі на каленях. Вось, у мужчынаў проста менш звяртаюць увагу на цела, і таму яны з дзяцінства могуць са сваім целам абыходзіцца больш свабодна ў прасторы. Што можна рабіць вось гэтай сітуацыі гульні? Гэта размаўляць пра свае межы. І калі мы проста паспрабуем, напрыклад, сказаць, што пачакайце, мы гуляем, нам гэта не падабаецца, што вы нам замінаеце, альбо проста папрасіць, можна, калі ласка, мы самі згуляем, магчыма, гэта дапаможа, магчыма, не. Таму я дакладна не буду даваць вам парады, што тут рабіць, але здорава, што заўважаеце гэтую праблему, што немагчыма аднолькава выкарыстоўваць прастору. То бок гэтыя людзі прыйшлі і проста маюць магчымасць гуляць. Вы, калі прыходзіце гуляць апроч гульні і вось гэтага вашага коня, вы павінны думаць пра тое, што адбываецца навокал вас, як вашыя межы парушаюцца. І межы дзяўчат і межы хлопцаў вельмі па-рознаму парушаюцца. І мне таксама ёсць вам гісторыя ў горадзе. Я недавно стаяла ў краме, я забегла купіць туды некалькі бананаў. Мне трэба было вось взяць гэтую ветку. Я ўзважыла, стала ў чаргу, і пакуль мы чакалі касірку, за мной стаў нейкі мужчына, который мне ў спіну пачаў казаць нешта
на кшталт сразу видно, человек разбирается в вопросах здоровья. Я вельмі часто размаўляю з незнаёмымі людзьмі. Да мяне ввогуле вельмі часто падыходзяць незнаёмыя людзі з дзіўнымі пытаннямі, і збольшага я гэта люблю. Сапраўды, гэта адзін з такіх улюбёных варыянтаў смолтокаў, калі ты там паразмаўляеш і разбежишься і больш у жыцці не убачишься з чалавекам. Вось, але зразумела, што тут іншая гісторыя. І вось ён стаіць і працягвае са мной размаўляць, я просто не звяртаю увагу. І потым чалавек, калі бачыць, што я не звяртаю увагу на гэтыя хады, просто мне ў спіну працягвае: а вы не слышите или делаете вид, что меня не слышите? І разумееце, што гэта для таго, каб спыніць гэтую размову, трэба з аднаго боку вельмі часта гэта практыка, з другога боку вось пэўныя інтанацыі ў голасе, але мяне вымушаюць да пэўных інтанацый у голасе. Мяне вымушаюць вось гэта слухаць, а з другога боку вымушаюць казаць пра тое, што прыбачце, я не зацікаўленая ў размове зараз. Прыбачце, я хочу купіць, мае бананы і сысці. Вось. І я задаю пытанне, а наколькі верагодна люстэркавая сітуацыя? Вось гэтай настойлівай увагі з боку жанчыны і як мы, як грамадства, гэтую увагу ацэньваем. І вось гэтыя люстэркавыя гісторыі вельмі часта дапамагаюць нам зразумець ок альбо не ок сітуацыя. Калі вам гаворыць, так, а што дзіўнага, чалавек хацеў з вамі паразмаўляць. Але гэта не проста размова, і адверніце гэтую гісторыю. І апаноўваецца, што вось у люстэркавай сітуацыі гэта недарэчнасць больш заўважная. І нават у такіх проста гісторый, як набыць прадукты альбо пагуляць у шахматы, нам часам даводзіцца маніфеставаць нешта пра свае межы, да? І гэта вось дадатковая такая ментальная нагрузка, якая ў тым ліку кладзецца ў дадзеным выпадку на жанчын. Ты не можаш проста пагуляць, ты не можаш проста купіць бананы, ты не можаш проста прайсці ўначы па цёмнай вуліцы, ты часам павінна думаць пра тое, што гэта можа нешта здарыцца, з табой могуць загаварыць. Гэта можа быць гвалт, а можа быць не. Гэта можа быць проста чалавек, які спытае, як прайсці на нейкую вуліцу, а можа быць чалавек, які хоча з табой пазнаёміцца. А як сказаць так, каб чалавек не зачапіўся і прайшоў далей? То бок мы пра гэта думаем, таму што гэта сапраўды частка рэчаіснасці, гэта не фантазія, гэта не фантазма, гэта тая гісторыя, з якімі сустракаюцца жанчыны на працягу стагоддзяў, вось гэты гвалт, які лепей чыніцца, прыбачце, ўначы. Вось, і гэта тая ментальная нагрузка, якая ёсць, і мне вельмі шкада, што мы павінны ў тым ліку трымаць гэтыя думкі. З аднаго боку, канешне, яны забяспечваюць нам больш камфортную магчымасць, я не ведаю, там, секунднай стратэгіі, калі нешта пойдзе не так. Але яны забіраюць нашы сілы з аднаго боку, а з другога боку яны пазбаўляюць нас цікавага вопыту, таму што размаўляюць з людзьмі, якія там 20 гадоў гуляюць тут шахматы, магло б быць цікава. Але калі я бачу, што са мной людзі размаўляюць не як з чалавекам, які прыйшла пагуляць шахматы, яны не гэтую маю ідэнтычнасць бачаць, а бачаць ідэнтычнасць там у вашым выпадку там маладой дзяўчыны і размаўляюць з інтанацыяй какетства, то мне шкада пра страчаны вопыт, таму што размаўляць вось з інтэлігентнымі шахматыстамі, як вы сказалі, можа быць цікава. Можа быць, як бы у тым ліку новы разнастайны вопыт. Але мне асабіста вельмі часта крыўна ў гэты момант, што размаўляюць не з той маёй ідэнтычнасцю, а апелююць да мяне як да дзяўчыны, з якой можна пахіхікаць альбо дакрануцца да пляча, альбо вось нейкія такія рэчы навіснуць нада мной, што мне некамфортна. Вось, і гэтая гісторыя, калі паглядзець, зноў жа вельмі часта маркіраваная, гендерна маркіраваная. Шкада, нават калі мы не гаворым пра гвалт, то гэта проста пра вопыт, які мог бы быць клёвым, а замест гэтага у вас застаецца гісторыя, як гэтыя дзядзькі навіслі над вамі і пакушаліся на вашага каня, якой халеры. Я пра выхаванне таксама хацела сказаць. У нас атрымоўваецца трошкі выпуск псіхатэрапіі мяне. Пра выхаванне я таксама памятаю гісторыю, калі мне было год так 9, мы сядзелі ля кабінету ў школе, чакалі, пакуль прыйдзе настаўнік, і я неяк так развалілася проста на сваім месцы, і на мяне пачалі паказваць: глядзіце, яна сядзіць як мужик, сядзіць як мужик. І я з тых пор сядзела вось так вось, здвінуўшы ногі, рукі і ўсё астатняе. Я вось думаю, наколькі гэтыя малюсенькія моманты, якія там нават прабаўляюць не дарослыя, не настаўнікі, а проста як бы твае сябры-аднакласнікі могуць на цябе паўплываць, што ты потым такая: на сапраўды, буду сидзець, клаўшы ручкі на калені, каб пра мяне нічога такога не падумалі. Ну гэта сапраўды, гэта з аднаго боку пра цела, пра што мы крышку вышэй казалі, да? Але гэтае нашае цела, чаму гэта ўсё адно пра нашу тэму, да? Таму што б мы не зачапілі з гендерных студыяў, гэта ўсё адно пра наша жыццё, а наша жыццё адбываецца ў гарадской прасторы.
Вось, і гэтае нашае цела знаходзіцца у нашай кватэры, і нашыя кватэры могуць быць для гэтага зручныя альбо незручныя. Вось першае, што мне прыйшло ў галаву, да, гэта тое, як у нас прынята вешаць, напрыклад, кухні. У гэтай патрыархатнай сістэме кухня — гэта жаночае месца. Это хозяйка. Кто у нас хозяйка? Где здесь хозяйка? Кажуць майстры, якія прыходзяць нешта там рабіць, пакруціць пад рукамыйнікам альбо што. Але я столькі разоў сустракалася, калі нейкія рэчы вось у гэтай нават патрыархатна маркіраванай прасторы для мяне вешаюцца не для мяне, а таму што прынята 60 сантыметраў, якія не дазвалялі мне раней зручна карыстацца маімі шафкамі зверху. І потым, калі я проста павесіла гэтую кухню так, як мне трэба, так, як мне зручна, маё жыццё змянілася. І трэба сказаць, гэтае маё рашэнне суправаджалася каментарыямі накшталт таго, што гэта зробіць маю кухню нізкай, цяжкай, непрыгожай і гэтак далей. Нават гэтыя каментары былі не пра мой камфорт, а пра тое, як гэта можа выглядаць. Скажу вам, нічога не змяніла і нічога не стала цяжкім, нізкім і незручным. Вось, але прастора стала маёй. Альбо, што другое робяць вельмі часта майстры, якія збольшага мужчыны. Яны вешаюць гэта пад свой рост. І зноў жа не таму, што яны нейкія злыя, таму што яны хацелі б зрабіць нашае жыццё больш складаным. Не, таму што свет яны робяць пад сябе. Таму што яны не дапускаюць, не абцяжарваюць сябе ў дадзены момант падумаць пра тое, а хто гэтым будзе карыстацца. І калі паглядзець на тое, як зроблены, як спраектаваны наш горад, і калі спраектаваны наш горад, мы ўбачым, што гэта горад такі спраектаваны мужчынамі і для мужчын. Таму што гэта тыя людзі, якія раней толькі яны мелі ўладу, і зараз збольшага яны маюць уладу. Але больш важны момант, каб не скаціцца зараз у нейкі біялагічны дэтэрмінізм і не падзяліць свет на мужчынскі і жаночы, што гэта, канешне, у тым ліку і класавае пытанне. Як бы кіруюць горадам мужчыны пэўнага класу і праектавалі калісьці нашыя гарады, а гэта ж было даўнавата, гэта ж не сёння мы з нуля будуем нейкі горад. Таксама пэўныя мужчыны пэўнага класу з пэўнымі каштоўнасцямі і жаданнем гэтыя каштоўнасці альбо замацаваць, альбо не кранаць. І ў гэтым сэнсе, калі мы гаворым пра тыя ж пытанні там веладарожак альбо там магчымасці веласіпедыстаў, веласіпедыстак карыстацца праезжай часткай, гэта ў тым ліку пытанне пасягальніцтва вось на той статус-кво, які ёсць зараз. І таму гэта вельмі падобная гісторыя з гендерным пытаннем. Зараз зроблена так, як зручна тым людзям, якія маюць уладу, якія маюць доступ да ўлады, якія маюць прывілеі вырашаць за ўсіх. І таму перагляд гэтага, гэта ўжо спроба нешта змяніць. І гэта непасрэдна, канешне, асацыюецца спробаю як бы забраць нейкую частку гэтых прывілеяў. Але гісторыя ў тым, што горад належыць нам, розным людзям, якія жывуць у гэтым горадзе, гэтым горадам карыстаюцца. І гэта важна трымаць у галаве не толькі як бы гендернае пытанне, а всемагчымае скрыжаванне дыскрымінацый. Гэта ў тым ліку людзі рознага ўзросту, гэта людзі розных фізічных магчымасцяў, розных інтарэсаў, людзі розных сфераў заняткаў. І ад гэтых сфераў заняткаў, сфераў занятасцяў таксама залежаць нашы розныя стратэгіі карыстання горадам. Ад гэтага залежыць розны час карыстання горадаў, магчымасць ім карыстацца альбо немагчымасць. І трэба сказаць, што гарадскія ўлады вельмі добра гэта разумеюць, таму што нават транспартам. Узгадайце гэтую навагоднюю ноч, напрыклад, калі транспарт працуе ўсе суткі. Таму што тады як бы робіцца відавочным, што ён патрэбны і людзі маюць на яго права. У іншыя моманты гэта пытанне вырашаецца нейкай там эканамічнай апраўданасцю альбо нечым іншым, але не патрэбамі пэўных людзей. Таму многія рэчы людзі, якія кіруюць горадам, канешне, ведаюць, але яны не пераглядаюць гэта, бо гэта не перашкаджае іхнім уласным стратэгіям жыцця ў горадзе. Яны могуць сабе дазволіць камфортнае, зручнае. Вось, а мы, на жаль, збольшага прывучаныя шукаць нейкія свае асабістыя рэцэпты, свае асабістыя маршруты, якія зробяць нашу дарогу дадому, напрыклад, бяспечнай. Хай сабе гэта будуць лішнія 15 хвілінаў дарогі, альбо зробяць даступнай па безбар'ернасці. Хай сабе гэта вялікі круг, але затое ты праедзеш не мацюкаючыся ўсю дарогу. Здорава, што мы іх знаходзім, але насамрэч мы маем
права на гэты горад і на камфортнае жыццё без вось гэтых спосабаў неяк вывільваць, вышукваць, да, выжываць в гэтым горадзе. Вось было б здорава, калі б новыя праекты будавалі з улікам патрэбы розных людзей, і старыя маглі быць перагледжанымі таксама з улікам гэтага. І мне здаецца, што гэта вельмі важныя графы ў бюджэце горада. Так, гэта каштуе грошай, але камфорт варты таго, мне здаецца, і бяспека вартая таго. Клас, дзякую вам вялікім. Мне падаецца, гэта файнае выказванне на завяршэнне нашага выпуску. Увогуле, мне падаецца, што мы звыклі ставіцца да гарадскога асяроддзя прыблізна, як быццам бы мы недзе ў лесе пасярод дзікай прыроды, і мы не ставімся да гэтага як да нейкай прасторы, якую мы можам наладжваць пад сябе, а проста, так склалася, што тут расце дуб. Дуб мы абыдзем. Так склалася, што тут балота. У балота мы не пойдзем і так далей. Але сапраўды горад гэта не лес і не балота, і таму нам варта памятаць пра тое, што мы маем права змяняць гарады пад свой уласны камфорт і пад сваю ўласную бяспеку. На завяршэнне хочу сказаць, што, паважаныя слухачы, дзякуй, што паслухалі гэты падкаст, стаўце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі, і пачуемся. Бывайте, поэтому.